Добрый вечер, шановное спадарство, з вами Ярослав Стешек, у эфіры «Аб'ектыў». Агляд галоўных падзеяў гэтай серады. Падзеі, магчыма, не радасныя, але жыццёва важныя для роднай Беларусі. Сям'ю белсатаўцаў пасадзілі ў турму за журналістыку. Медыа просто паказваюць сапраўдную Беларусь. Сапраўдную карціну, сапраўдныя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Да, можна крыўдзіцца на люстэрка, што яна паказвае праўду, але праўда ў Беларусі вот такая і не іншая. Паляванне на студэнтаў. Вось гэтыя затрыманні паказваюць адное. У студэнцкім руху няма нейкіх там умоўных куклаводаў ці там главарей і так далей. Студэнцкі рух існуе за кошт самаарганізацыі. Дзе знайсці абарону ад хатняга гвалту? Ёсць дзяржаўныя шэлтары таксама, але трапіць у гэты шэлтар даволі складана. Трапіць у гэты шэлтар можна толькі, калі будзе доказ, што быў выклік міліцыі, напрыклад, што сапраўды жанчына пацярпела. Новыя рэпрэсіі супраць незалежных журналістаў, якія асвятляюць дзеянні ўладаў на мірных дэманстрацыях. На нашых магілёўскіх калегаў, фрылансераў Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага склалі новыя пратаколы за незаконны выраб прадукцыі СМІ. Падобнага адміністратыўнага артыкулу няма нідзе ў Еўропе, а белсатаўца, аналітыка і расследавальніка Ігара Ільяша выкралі з дому. Ды, як пазней выявілася, арыштавалі на 15 дзён за нібыта удзел у недазволеным масавым мерапрыемстве. Усе падрабязнасці распавядзе Анастасія Русецкая. За краты на 15 сотняў. Журналіста Белсату Ігара Ільяша абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі, што адбылася 26 кастрычніка на плошчы Незалежнасці. У той дзень студэнты і пенсіянеры сабраліся каля чырвонага касцёлу на марш. Ігар Ільяш у гэты час праязджаў побач у таксоўцы. Рашэнне вынесла сумна вядомая шматлікімі працэсамі над актывістамі суддзя Виктория Шабуня. Я не согласен с постановлением суда, считаю, что оно незаконно, мы его, разумеется, будем обжаловать. По той причине, что там не было ни одного действительного доказательства вины Игоря Ильяша. И действительно даже тот единственный засекреченный свидетель, сотрудник Центрального РОВД, он не только сам себе противоречил, но в том числе противоречил всем письменным доказательствам в деле. В очередной раз нам не открываются новые грани того, насколько мы беззащитны все вместе. Да? То есть сегодня главным основанием, вот, на котором строилось все обвинение, что Игорь находился на площади Независимости в течение 10-12 минут. Да, в качестве доказательства был приведен биллинг его телефона. Сёння наш калега Ігар Ільяш меўся адвезці ўжо дзе на рэчы для сваёй жонкі, палітзняволенай журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай, узятай пад варту паводле крымінальнай справы. Аднак напярэдадні вечарам яго затрымалі. Невядомыя ў цывільным адчынілі дзверы ягонай кватэры ключом. А поўначы стала вядома, што Ігара трымаюць у изолятары на Акрэсціна. Все это навевает на вещи, которые печально. Знаете, как у ежеледца неприлично подозревать, когда вполне уверен. То есть по умолчанию мне кажется, что это непосредственная реакция власти, властных структур, силовых органов на профессиональную деятельность журналистов. У Пінску напярэдадні знік корэспандэнт медыапалезія Яўген Нікалаевіч. Ён пайшоў у аддзяленне крымінальнага вышуку на апытанне, пасля чаго сувязь з ім знікла. Сёння днём стала вядома, што журналіста ўтрымліваюць у изолятары. Трэба сказаць, што ён ужо прыцягваўся да адказнасці 2 разы за гэтыя 3 месяцы. Ён быў вельмі моцна збіты ў першыя дні пратэстаў, калі ў Пінску АМАП жорстка збіваў пратэстоўцаў, і тым ліку і самога журналіста. З 9 жніўня, дня выбараў прэзідэнта, журналістаў затрымлівалі больш за 360 разоў. 62 журналісты сталіся ахвярамі гвалту, 77 прайшлі праз адміністратыўны арышт. На дадзены момант за кратамі застаюцца 12 журналістаў. 3 з іх паводле крымінальных справаў. Улады глобальна ціснуць на медыа. Магчыма, улады думаюць, што дзякуючы медыа людзі выходзяць на пратэсты, але гэта зусім не так. Медыа просто паказваюць сапраўдную Беларусь. Сапраўдную карціну, сапраўдныя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Да, можна крыўдзіцца на люстэрка, што яна паказвае праўду, але праўда ў Беларусі вот такая і не іншая.
Ціск на прэсу бессэнсоўны, упэўнены адмысловец, бо нягледзячы на застрашванне, журналісты працягнуць асвятляць падзеі. А схаваць праўду ад людзей у век інфармацыйных тэхналогіяў немагчыма. Анастасія Русецкая, Белсат. Бойцы АМАПу абараняюць свой гонар і годнасць у судах. Сёння ў Менску распачаліся адразу два працэсы, дзе ўдзельнікі і камандзіры жорсткага разгону мірных дэманстрацыяў скардзіліся на маральныя страты з-за надпісаў на сценах і публікацыяў у незалежных медыях. Людзі ў пагонах Балаба і Бекіш патрабуюць грошай. Тэму працягне Ігор Станкевич. А что было написано на бумаге? Балаба убить. Понятно. Для чего? Ну, показать. На відэа студэнта, якіх затрымалі 28 верасня. На руках хлопцов кайданки. Просто так решили выразить свое мнение. Да. Оно мне обидно и не соответствует действительности. А вы в курсе, что будете по закону нести ответственность? Один з хлопцов прызнае, што пісаў абразлівыя надпісы на доме, дзе жыве камандзір АМАПу Зміцер Балаба. Просіць прабачэння і раскаиваецца. У фрунзенскім РУ з хлопцоў змусілі прызнацца ў супрацьдзеянні міліцыі падчас затрымання і арыштавалі на 15 сотняў. 4 дні маладзёны правялі ў карцары. И они просто надавили на нас и сказали, вот признавайте, что вы оказывали сопротивление. Там убегали, упирались ногами, кричали и угрожали то, что иначе уголовное дело и на вас заведем. Но оно и так было заведено. Сёння Фрунзенскі раённы суд пачаў разглядаць крымінальную справу супраць 19-гадовага Іллі за паклёп і абразу ў дачыненні да камандзіра Менскага АМАП. Пракурор запрасіў для студэнта 1 год і 6 месяцаў абмежавання волі. Сам Балаба ацаніў маральныя страты на 1000 рублёў. Гэтыя грошы суддзя сказала прысуднаму пералічыць яшчэ сёння. Прысуд маюць агучыць заўтра. Честно, вообще даже не понимаю, что сейчас происходит и как вот эту вот ситуацию понимать. Будете примиряться или нет? Мои исковые требования указаны. Нет, так а может быть вы все-таки пойдете на мировую? А гэта другі супрацоўнік АМАП, Андрей Бекіш. Ён лічыць, што газета «Наша Ніва» распаўсюдзіла звесткі, якія ганьбяць яго гонар, годнасць і дзелавую рэпутацыю. У ліпені з'явілася відэа, дзе відаць, як ён жорстка затрымлівае дэманстрантаў. Бекіш кажа, што гэта няпраўда і патрабуе 3000 рублёў за маральныя перажыванні. Я думаю, что гэта просто вось такі крыжовы паход кіраўніцтва міліцыі супраць незалежных СМІ, супраць усіх тых ачагоў неспакою, супраць грамадзян, якія там хтосьці не стрымаўся, штосьці напісаў, хтосьці. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» з пачатку выбарчай кампаніі супраць удзельнікаў мірных пратэстаў узбуджана каля 1000 крымінальных справаў. 143 чалавекі прызнаныя палітзняволенымі. Пацярпелыя ад збіцця і катаванняў з боку сілавікоў, у тым ліку АМАП, скіравалі ў следчы камітэт і пракуратуру больш за 2000 скаргаў. Аднак ніводная крымінальная справа не ўзбуджаная. Ігор Станкевич, Белсат. А ў Віцебску сёння судзілі пенсіянерку Тамару Ільіну. 2 тыдні таму жанчына прынесла кветкі да мемарыялу «Боль», каб ушанаваць памяць забітага Рамана Бандарэнкі. Назаўтра спадарыню Тамару затрымалі, склалі пратакол за ўдзел у недазволеным пікеце і адпусцілі бліжэй да поўначы. Это же памятник называется «Боль». Пришли со своей болью. Что в этом преступного? Получается, что как бы нас, вот кого судят за этот памятник, это судят за наши души, наши судят, наши эмоции судят, уже не нас. Падтрымаць Тамару Ільіну прыйшлі 20 чалавек, але ў залю дапусцілі 4 з прычыны пандэміі каронавіруса. Суддзя Вераніка Барысава вынесла папярэджанне за тое, што тады Тамара Ільіна нібыта была ў групе людзей, якія скандавалі лозунгі і паводле суддзі нават паказвалі нецэнзурныя жэсты. Спадарыня Тамара не аспрэчвала, што падышла да помніку і на эмоцыях прамаўляла перад людзьмі, але сваёй віны не прызнала. Апроч дзясяткаў тысяч адміністратыўных справаў памнажаюцца і справы крымінальныя. На сёння ў Беларусі 143 палітычныя вязні і прынамсі 18 студэнтаў застаюцца пад крымінальным пераследам з палітычнай афарбоўкай. З іх 17 цяпер за кратамі. Наста Каханович. В камере она, независимо от ситуации, видимо, хочет хорошо выглядеть. Вот, поэтому у нас большая часть это косметика.
Ульяна ды Паліна збіраюць перадачу сваёй сястры Марыі Каленік у менскі следчы ізалятар. Дзяўчына ўжо другі тыдзень за кратамі. Яе затрымалі на вуліцы і ў той жа дзень прыйшлі да яе дамоў з пиратрусом. Пошли сразу к Маше в комнату, начали, все обыскивать, да. Вот. Взяли все содержимое из ее компьютера, флешки и так далее. Марыя вучылася ў акадэміі мастацтва, брала ўдзел у студэнцкіх акцыях пратэсту. Дзяўчына вывучае дызайн і амаль увесь вольны час прысвячала гэтаму. Сёстры кажуць, што Марыя ні аб чым не шкадуе і трымаецца бадзёра. Покушала она пшенку. Собственно, это все, что мы знаем из ее рациона. Вот. Но я так понимаю, что им не разрешают много чего писать, и про условия в том числе. У адзін дзень з Марыяй затрымалі яшчэ 9 студэнтаў. Сярод іх і Ілля Трахтенберг з механіка-матэматычнага факультэту БДУ. Да хлопца таксама прыйшлі дадому і зладзілі пиратрус. Изъяли смартфон, изъяли ноутбук, там все запаковали, переписали. Вот. Все остальное, по сути, не интересовало. То есть интересовала именно непосредственно оргтехника. Вот. Сказали, что надо просто уточнить какие-то вопросы. Вот. Очень так это заботливо напомнили, чтобы он не забыл взять какой-то пакет, чтобы ноутбук потом положить обратно, когда обратно поедет. Але назад сын так і не вярнуўся. На наступны дзень бацьку паведамілі, што Ілля застаецца на 2 месяцы пад вартаю. Хлопец вучыўся на другім курсе універсітэту, атрымліваў падвышаную стыпендыю, гуляў інтэлектуальную гульню што дзе калі. Таксама Ілля піша музыку і цікавіцца архітэктураю. Аднак адпаведныя кнігі для яго ў ізалятары пакуль не прымаюць. Чувствую себя хорошо, что тут все немного по-другому, но я освоился. В камере тут уже больше человек, чем в КГБ. Вот. Пишет, что нет лимитного количества передач. Ілля Трахтенберг – адзіны вядомы студэнт, якога адлічылі з БДУ. Тым часам з іншых універсітэтаў з пачатку навучальнага года маладзёнаў адлічалі актыўна. Агулам, прынамсі, 138 асобаў змусілі забраць дакументы з універсітэтаў за грамадзянскую пазіцыю. Лідаруе паводле колькасці адлічэнняў БНТУ, адтуль выгналі больш за 200 студэнтаў. 20 студэнтаў страцілі месца навучання ў медычным універсітэце, 14 у лінгвістычным. Крымінальны пераслед зазналі 18 студэнтаў ці сябраў студэнцкіх арганізацыяў, 17 з іх застаюцца за кратамі. Яшчэ прынамсі 90 студэнтам быў прысуджаны адміністратыўны арышт. Вось гэтыя затрыманні паказваюць адное. У студэнцкім руху няма нейкіх там умоўных куклаводаў ці там главарей і так далее. Студэнцкі рух існуе за кошт самаарганізацыі. Вось, вы забіраеце аднаго чалавека, на яго месца прыходзіць яшчэ 3. Таксама Дар'я заўважае, затрыманні адбываюцца незалежна ад ступені пратэставасці універсітэту. І нават у адным з самых непратэставых сталічным педагагічным універсітэце ўсё адно затрымлівалі студэнтаў. Наста Каханович, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Сёння міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў адносінах жанчын. Паводле звестак Сусветнай арганізацыі здароўя, кожная 3-я жанчына ў свеце хоць раз за жыццё зазнала гвалт у сям'і. І Беларусь тут не выключэнне. Алена Дубовик. Это было уже, наверное, часов 8 вечера. Я позвонила подруге, объяснила ситуацию, она пошла меня встречать. Крысціна сышла з бацькоўскага дома пасля чарговага выпадку гвалту, сведкай якога яна была з дзяцінства, айчым збіваў маці. А потым дзяўчына і сама стала ахвярай, і яе цяжарную збіваў муж. И он меня просто берет головой об кровать. Уже живот начал расти. Вот. Опять же таки дала ему потом шанс, все, помирились. Але муж працягваў збіваць. Выратаванне Крысціна знайшла ў прыстанку грамадскага аб'яднання «Радзіслава», дзе надаюць дапамогу пацярпелым ад хатняга гвалту. Менавіта там дзяўчына ўпершыню адчула сябе ў бяспецы. Государство на данный момент мне ничем не помогло. «Радзіслава» – недзяржаўная некамерцыйная арганізацыя, у шэлтары якой адначасова могуць заставацца 30 чалавек. Ёсць дзяржаўныя шэлтары таксама, але трапіць у гэты шэлтар даволі складана. Трапіць у гэты шэлтар можна толькі, калі будзе доказ, што быў выклік міліцыі, напрыклад, што сапраўды жанчына пацярпела. Там збіраецца адпаведная камісія, і далей яны вырашаюць лёс жанчыны. Там яшчэ тэрмін знаходжання жанчыны абмежаваны. Я не памятаю колькі, але у нас можна ўсё роўна жыць даўжэй.
Рэальная колькасць беларусак, пацярпелых ад хатняга гвалту, невядомая, бо жанчыны часта маўчаць пра недапушчальнае абыходжанне. Афіцыйная ж статыстыка кажа, штодня ў міліцыю паступае каля 300 паведамленняў пра выпадкі хатняга гвалту. Кожная другая з пацярпелых цярпіць ад мужа, кожная пятая ад сваіх дзяцей. Сярод агрэсараў таксама сексуальныя партнёры і былыя сужэнцы. Для таких жанчын ужо 8 гадоў працуе агульнанацыянальная гарачая лінія. На линию позвонило 15 тысяч человек. Если говорить о профиле абонентов нашей горячей линии, то в подавляющем большинстве случаев это женщины, 94% составляют обращений от женщин. Женщины в возрасте 27-40 лет, половина из них проживает в Минске или Минской области. Паводле эксперткі, стаўленне грамадства да хатняга гвалту змянілася. Раней жанчына нават удар, які пакідаў гематомы, часта не ўспрымала як гвалт. После 8 лет работы горячей линии нашей мы понимаем, что очень часто женщины, которые обращаются на линию, они говорят, они идентифицируют себя как пострадавших от домашнего насилия, они говорят о том, что они подвергаются физическому насилию, они обладают, наверное, лучшей или более высоким уровнем психологической культуры. Пасля працы з псіхолагам больш не дапусціць у сваім жыцці выпадкаў гвалту мае намер і Крыстина. Что на всякий случай есть звонок в милицию. Милиция у нас быстро реагирует тут. Поэтому, что соседи на помощь. Двери у нас двойные, слава богу. Але закон аб перадухіленні хатняга гвалту ў Беларусі не прыняты дагэтуль. І нават зварот у міліцыю не абяцае абароны, а часцей за ўсё заканчваецца для гвалтаўніка проста штрафам. Алена Дубовік, Белсат. А мы вяртаемся да тэмы палітычных рэпрэсіяў. І вось яшчэ адно звальненне дырэктара тэатру. На гэты раз кіраўніка Магілёўскага абласнога драматычнага тэатру Андрэй Новікаў кіраваў установою 20 гадоў. Мы были предчувствовали, что директор возьмет эту всю, скажем, негативную агрессию на себя и покинет этот пост. Сказать, что мы были ошарашены, наверное, ничем не сказать, потому что вчера, когда было собрание, было много слез, было много какой-то и грусти. Андрей Федорович адмовіўся прынцыпова просто па-чалавечу, згодна з сваім сумленнем, звальняць людзей за іх погляды, як яго патрабавалі. Такіх людзей у тэатры некалькі, не толькі я, да іх і шмат тых, хто хадзіў на пратэсты, тых, хто якім-то іншым чынам выказваў свае погляды. Афіцыйна звальненне абгрунтавалі артыкулам 259 працоўнага кодексу, паводле якога кантракт з кіраўніком арганізацыі могуць разарваць датэрмінова. Хоць яшчэ ў верасні Андрэй Новікаў падпісаў дамову на 5 гадоў. Пару месяцаў таму Олег Стельмашонак, начальнік управлення культуры Магілёўскага аблвыканкаму, абяцаў не чапаць акторскія труппы за выказванне поглядаў. 86 працаўнікоў тэатру падпісалі зварот да аблвыканкаму, каб дырэктара вярнулі. Некаторыя з іх плануюць звольніцца на знак салідарнасці. З Беларусі спецыялістаў выціскаюць, а побач запрашаюць. Застаўся толькі тыдзень, і беларусы, што ўцяклі ад палітычных рэпрэсіяў і атрымалі гуманітарную візу, змогуць працаваць у Польшчы. Дазвол на працу ўсё роўна будзе патрэбны, але рыхтуюцца дадатковыя папраўкі ў заканадаўства, каб абысціся нават без яго. Працаўладкаванне спросцяць і для лекараў, ды айцішнікаў. Діяна Радкевіч. Былы міліцыянт Уладзімір Жыгар прыехаў у Варшаву ў пачатку кастрычніка праз пагрозу затрымання. Перад гэтым мужчына тэрмінова выехаў з Беларусі ў Кіеў, дзе і зрабіў гуманітарную візу. В целом это было очень достаточно легко, потому что Польша достаточно лояльно относится к белорусам, и каких-либо проблем с оформлением визы не было. То есть это было и по времени быстро, и фактически нам ничего не стоило. З 1 снежня пасля зменаў у законе аб замежніках беларусы з гуманітарную візу змогуць атрымаць дазвол на працу і афіцыйна зарабляць у Польшы. Гуманитарная виза – это такой вид национальной визы, которая может быть выдана сроком до года. Ее может получить практически каждый белорус, который чувствует преследование
либо же угрозы на территории Беларуси. Каб атрымаць гуманітарную візу, трэба звярнуцца ў польскае консульства са страхоўкай і заявою з абгрунтаваннем небяспекі. Тыя, каму трэба тэрмінова з'ехаць з краіны, як і наш герой, прыходзяць у польскае консульства ва ўкраіне ці Літве. Падчас пратэсту беларусы выходзяць на вуліцы сваіх гарадоў, але некаторым давялося змяніць іх на вуліцы польскіх. З пачатку восені больш за 10 тысяч беларусаў з'ехала ў Польшчу. Польшча ахвотна прымае новых уцекачоў, бо гэта і новыя працоўныя кадры. Асабліва краіне цяпер не стае дактароў праз пандэмію. Вялікае зацікаўленне і ў IT-адмыслоўцах. Ситуация на рынку працы показывает, что Польшчы патрэбна, каб як мага больше работников з усходу, у тым ліку з Беларусі, могли працаваць і таким чынам мець дачыненне да росту валавага унутранага прадукту, да росту польскай эканомікі. Дадаткова новаўвядзенне рыхтуе Міністэрства працы. Дзякуючы ім медыкі, айцішнікі ды ўсе, хто мае гуманітарную візу, змогуць без дазволу уладкоўвацца на працу. Калі папраўкі набудуць моц, афіцыйна пакуль не паведамляецца. Brak możliwości podejmowania zatrudnienia. Адсутнасць магчымасці працаўладкавацца ізалюе такіх людзей і прымушае іх жыць у розных цэнтрах. Але мы імкнемся не да гэтага. Гаворка пра тое, каб мы маглі як мага больш інтэгравацца. Першая адукацыя Владзіміра – аператар станкоў з праграмным кіраваннем. Калісьці мужчына працаваў на машынабудаўнічым прадпрыемстве. Здесь интересно, здесь много разных предприятий, новое оборудование и высокая оплата труда. Але Владзімір дадае, што хацеў бы вярнуцца ў Беларусь. Конечно же, скучаешь по близким, которые там остались. И ужасно, страшно смотреть на то, что сейчас там происходит. Потому что ты не можешь ничего сделать, находясь здесь. Ну, можешь сделать, но, конечно, хочется находиться там со всеми. Владзімір звольніўся ў пачатку чэрвеня, пасля быў валанцёрам у камандзе Святланы Ціханаўскай. Цяпер у Польшчы мужчына бярэ ўдзел у ініцыятыве «Байпол», якая дапамагае былым міліцыянтам. Діяна Радкевіч, Белсад. Гэта ўсё у аб'ектыве, але наперадзе размова Мацкевіча пра тое, калі на вуліцу масава выйдуць рабочыя і ці дойдзе да галодных бунтаў. З вами быў Ярослав Стешык. Сустрэнемся заўтра у той самы час.